Вітаю ўсіх паважаныя дэлегаты і дэлегаткі каардынацыйнай рады. Вітаю шаноўныя гледачы, хто глядзіць нас на Ютубе. Сёння ў нас чарговае агульнае паседжанне каардынацыйнай рады і ў павестцы два пытанні. Па-першае, спадар Александр Наўковіч, які сёння прадстаўляе незалежную групу дэлегатаў 6 чалавек, прэзентуе рэзалюцыю аб інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь і усталяванні гібриднай формы акупацыі. Другім пытаннем мы разгледзім абвестку ад фракцыі «Наша справа» беларускай хрысціянскай дэмакраты. Пачнем з першага пытання. Калі ласка, перадаю слова Александру Наўковічу. Вітаю спадарства. Давайте так, я зачитаю резолюцию, каб аднавіць дадзеныя. Я спадзяюся, што кожны прачытаў яе. Ось, і потым я яшчэ зачитаю тлумачальную запіску, дзеля чаго гэта ўсё робіцца і адкуль там у мяне дадзеныя. Ось, чуваць добра, так? Добра чуваць. Так. Проект резолюции. Резолюция, принятая Координационной Радой третьего скликания по докладе делегации Наўковіча Александра, фракция «Незалежные белорусы». Разгляд принятия эффективных мер об признании интервенции Российской Федерации в Республику Беларусь и распрацоўцы дефиниции гибридная форма оккупации. Преамбула. Координационная Рада. Улічваючы факты палітычнага ўмяшэння Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь, якія выяўляюцца ў падтрымцы рэжыму Александра Лукашэнкі, навязванне прарасійскай палітыкі, эканамічным ціску праз крэдыты і фінансавую залежнасць, размяшчэнне расійскіх вайсковых баз і, магчыма, ядзернай зброі, выкарыстанне тэрыторыі Рэспублікі Беларусь у вайсковых аперацыях супраць Украіны, русіфікацыя, медыйным кантролі, прапагандзе рускага свету. Прызнаючы патрэбу ў абароне суверэнітэту і незалежнасці Рэспублікі Беларусь ад знешняга ўплыву, зыходзячы з парушэннямі міжнароднага права, дзе дзеянні Расійскай Федэрацыі супярэчаць. Першае, статуту ААН, артыкул 2, пункт 4, артыкул 2, пункт 7. Артыкул 2, пункт 4. Усе члены павінны ўстрымлівацца ў сваіх міжнародных адносінах ад пагрозы сілай або яе прымянення супраць тэрытарыяльнай цэласнасці або палітычнай незалежнасці любой дзяржавы, або любым іншым спосабам, несумяшчальным з мэтамі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Артыкул 2, пункт 7 прама забараняе ўмяшэнне ва ўнутраныя справы дзяржавы, калі гэта не прадугледжана рашэннем Савета бяспекі ААН. Другое. Гаагская конвенция 1907 года об обовязку захавання суверенитету державы. Третье. Четвертая Женевская конвенция 1949 года об обороне громадянского насельніцтва падчас войны. Четвертое. Резолюция Генеральной Ассамблеи ААН 3314, артикул 3, пункт Е. 1974 года. Вызначение агрессии. Пятое. Нацыянальным законам Рэспублікі Беларусь, якія замацоўваюць суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць. Пастанаўляе наступнае. Прызнаць факт інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь з 1996 года. Прызнаць факт захопу улады Александром Лукашенко з моманту антыканстытуцыйнага перавароту 1996 года. Прызнаць, што рашэнні, якія прымаюцца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь у ваеннай, інфармацыйнай, палітычнай і эканамічных сферах у значнай частцы накіраваны на забеспячэнне інтарэсаў Расійскай Федэрацыі і асабіста Александра Лукашэнкі з мэтай утрымання ўлады, а не ў інтарэсах беларускага народа. Распрацаваць юрыдычную базу для далейшых дзеянняў па вяртанні Рэспублікі Беларусь да дэмакратычнага кіравання. Першае. Распрацаваць пакет документаў для ўвядзення тэрміну гібридная форма акупацыі. Другое. Замацаваць правовую дэфініцыю гібридная форма акупацыі, распрацаваць тэрміналагічнае вызначэнне яе форм палітычная, эканамічная, ваенная, культурная і наступствы. Заклікае міжнародную супольнасць да ўзмацнення ціску супраць рэжыма Александра Лукашэнкі і фінансавых цэнтраў Расійскай Федэрацыі, якія яго падтрымліваюць, а іменна прызнаць факт інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь, ініцыяваць расследаванне фактаў парушэння суверэнітэту Рэспублікі Беларусь з боку Расійскай Федэрацыі, прызваць міжнародныя арганізацыі такія як ААН, АБСЕ, ПАРЭ, краіны Еўрапейскага Саюзу, ЗША да прыняцця рашэнняў, накіраваных на спыненне краіны-інтэрвента Расійскай Федэрацыі, падтрымліваць беларускі народ у яго імкненні да аднаўлення суверэнітэту і незалежнасці.
Надать падтрымку для правядзення і рэалізацыі дэмакратычных рэформ у Рэспубліцы Беларусь. Заключныя палажэнні. Першае. Гэты документ уступае ў сілу з моманту яго прыняцця Коордынацыйнай радай. Другое. Камісіі Коордынацыйнай рады распрацоўваюць правовую аснову, якая будзе служыць базай для міжнародна-правовых ацэнак і зваротаў у міжнароднай інстанцыі з мэтай супрацьдзеяння расійскай інтэрвенцыі і аднаўленню суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Спадарства. Зараз просто з кампа ўсё раблю. Зараз. Як яго разгарнуць-то? Нет. Зараз. Ладно, я і так бачу. Гэта была рэзалюцыя. Давайте я зараз яшчэ патлумачу больш дасканала, што я ўсё ж таки маю на ўвазе. Сегодня мы выносим на голосование резолюцию о признании интервенции Российской Федерации у Беларусь и усталявании гибридной формы оккупации. Я лічу потребным еще раз проговорить, что такое интервенция. Термин интервенция – это военное, политичное и экономичное вмешание одной ці некальких держав во внутренние справы іншей краины, порушающие ее суверенитет. Подкреслю, что все виды интервенции несумяшчальны со статутом ООН и заборонены международным правом. Я хочу выучить основные аспекты этого документа. Мэта рэзалюцыі. Гэта рэзалюцыя накіравана на прызнанне факту інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь і замацаванне мер па аднаўленню суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Актуальнасць праблемы. Рэспубліка Беларусь, пачынаючы з 1995 года, паступова апынулася пад уплывам Расійскай Федэрацыі, што выяўляецца ў наступных аспектах. Першае. Умяшэнне ў унутраныя палітычныя працэсы, уключаючы падтрымку нелегітымнага рэжыму, што супярэчыць нормам міжнароднага права і з'яўляецца інтэрвенцыяй. Нагадаю, 1995 год, тады беларусам было навязано двумоўе, была зменена нацыянальная сімволіка, нібыта пазітыўна адзначана эканамічная інтэграцыя з Расіяй. Тут я хотел бы звернуть увагу на интервью каналу Рашкин Репорт Семена Шарэцкага, где Семен Георгиевич распавядае аб тым, як ему тэлефанаваў Ельцин з патрабаваннем не перашкаджаць прэзідэнту. З гэтым чалавекам я таксама на звязку, калі трэба будзе ён просто пацвердзіць свае словы. У 1996 годзе адбыўся незаконны рэферэндум, наступствамі якога стаў распуск Верховнай Рады. Наступнае. Эканамічная залежнасць, ціск праз пастаўкі энергарэсурсаў, фінансавая падтрымка сведчыць аб усталяванні дадатковага кантролю над рэжымам Лукашенка. Вы ўсе памятаеце газавыя войны, асабліва актуальныя пад Новы год. Так. Наступнае. Размяшчэнне расійскіх вайсковых баз, магчыма ядзернай зброі. Выкарыстанне тэрыторыі Беларусі у агрэсіўна-вайсковых мэтах, што супярэчыць нацыянальным інтарэсам і нормам міжнароднага права. Расійская Федэрацыя, як краіна-інтэрвент, прадстаўляе пагрозу як анексіі, так і поўнай акупацыі Рэспублікі Беларусь. Тут не бачу сэнсу тлумачыць, зверну толькі ўвагу на даты вучэнняў саюзная рашучасць 2022 года, якія павінны былі скончыцца 20 лютага з паверненнем расійскіх ваенных у месцы пастаяннай дыслакацыі. Як вядома, 24 лютага 2022 году адбылося паўнамаштабнае вторгненне на тэрыторыю Украіны. Наступнае. Культурная экспансія. Що? 2 хвилины осталось. Я можу даць кожнаму просто гэтую тлумачальную записку, і кожны сам почитае. Тобто я раблю не дзеля сябе, я ее уже читал. Ось. Я раблю гэта для чальцоў Коордынацыйнай рады. Гэта тлумачэнне. Ось. Калі не трэба, ну, я могу не паспець просто скончыць, то можете ўжо задаваць пытанні. Альбо вы мяне даслухаеце, там можа просто быць 3-5 хвілін. Коллеги, я пропоную дать слово до конца все-таки, потому что, у нас не шмат пытанняў сёння. Ну і гэта, мне падаецца, ўсё ж таку рэзалюцыя, а не просто нейкія размовы. Дякуй. Культурная экспансія і асіміляцыя беларускай нацыі Расійскай Федэрацыі, што супярэчыць нормам міжнароднага права і з'яўляецца этнацыдам. Толькі гэтыя факты сведчаць аб рэальнай пагрозе існавання суверэнітэту Рэспублікі Беларусь і падрываюць яе пазіцыі як незалежнай дзяржавы.
Нашими юрыстамі распрацаваны наступныя документы, якія з'яўляюцца апорнымі, але не адзінымі ў пытанні інтэрвенцыі. І так, юрыдычнае абгрунтаванне. Статут ААН, артыкул 2, пункт 4, артыкул 2, пункт 7. Толькі што іх чытаў. Гаагская конвенция, 1907 год, об обовязку захавання суверенітэту державы. Четвертая Женевская конвенция, 1949 год, об обороне громадянского насельніцтва падчас войны. Резолюция Генеральной Ассамблеи ААН 3314. Тут я подкреслю артикул 3, пункт Е, вызначение агрессии. Артикул 3. Любое з наступных дзеянняў любое з наступных дзеянняў належна ад абвяшчэння войны з улікам і ў адпаведнасці з палажэннямі артыкула 2 будзе кваліфікавацца як у якасці акта агрэсіі. Менавіта пункт Е. Прымяненне ўзброеных сіл адной дзяржавы, якія знаходзяцца на тэрыторыі другой дзяржавы па пагадненню з прымаючай дзяржавай у парушэнні умоў, прадугледжаных у пагадненні або любое продолжение их знаходжання на такой тэрыторыі па спыненню дзеяння пагаднення. Калі трэба будзе, я скіну усе гэтыя статуты, але хочу, каб вы звярнулі увагу менавіта на пункт Е. Далей, нацыянальныя законы Рэспублікі Беларусь, якія замацоўваюць суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць Конституцыя, наша Конституцыя. Зыходзячы з таго, што дзеі Расійскай Федэрацыі парушаюць нормы міжнароднага права, мы маем міжнародны кантэкст, а іменно падобныя дзеянні ўжо былі зафіксаваны ў іншых краінах: Молдова, Грузія, Украіна, што сведчыць пра сістэматычнае парушэнне міжнароднага права з боку Расійскай Федэрацыі. Гэтая тэндэнцыя патрабуе рэакцыі міжнароднай супольнасці і ўнутраных дзеянняў у пацярпелых дзяржавах. Беларусь, у свою чергу, под уплывом Российской Федерации и контролем администрации Лукашенко маюць палітычныя и социальные наступствы и гэта. Первое. Подрыв доверу до державных институтов и дефолт правовой системы. Другое. Рост международной изоляции Беларуси. Третье. Порушение правов человека, включающие репрессии и шматплановую экспансию. Улічваючы вышэй апісаныя аспекты, нами распрацаваны меры. Першае. Замацаванне палітычнага і юрыдычнага прызнання інтэрвенцыі, распрацаваць юрыдычную базу для далейшых дзеянняў па вяртанні Рэспублікі Беларусь да дэмакратычнага кіравання, а іменна распрацаваць пакет дакументаў для ўвядзення тэрміну гібридная форма акупацыі, падпункт 1.2, замацаваць прававую дэфініцыю гібридная форма акупацыі, распрацаваць тэрміналагічныя вызначэнні яе форм: палітычная, эканамічная, военная, культурная і наступствы. Далей, ініцыіраванне міжнародных расследаванняў і прыцягванне агрэсара, менавіта Расійскую Федэрацыю і рэжым Лукашэнкі, да адказнасці. Умацаванне нацыянальнай бяспекі і форма дэмакратычных інстытутаў. І хочу дадаць у заключэнне: рэалізацыя гэтай резолюция створить правовую основу для обновления суверенитета Республики Беларусь, обороны ее национальных интересов и захования правов громадян. Прыняццё резолюции будет важным кроком на шляху до международного признания интервенции Российской Федерации и обороны Республики Беларусь. А вот зараз готовы выслухать ваши прапановы. Дякую вялікі за прэзентацыю і выступ. Я зараз пабуду трохі яшчэ у ролі зноўку бюрократа і блюсціцеля статута і нашых унутраных рашэнняў. Таму што я нагадаю, што мы ўздымалі гэтыя два пытання. У нас было два пытання на галасаванне, якія былі вынесены пасля паседжання 17 снежня 2024 года, дзе было галасаванне па двух пытаннях. Я зараз нават агучу. Па прапанове групы дэлегатаў на агульнае галасаванне было вынесена два пытанні. Было першае: ці Координацыйная рада згодная з тэзай «Россия здзейсніла інтэрвенцыю ў Беларусь і прымае яго за базу для распрацоўкі адпаведнай заявы. І другое пытанне: Координацыйная рада згодная з неабходнасцю ўвядзення тэрміну гібридная форма акупацыі і яго абгрунтавання. І тады, пасля той дыскусіі, якая адбылася на паседжанні 17 снежня, запіс ёсць на нашым YouTube-канале, можна паглядзець, мы прыйшлі галасаваннем. Стала зразумела, што рашэнне па тым, што Координацыйная рада згодная з тэзай «Россия здзейсніла інтэрвенцыю ў Беларусь» не было прынята.
там не было дастаткова галасоў за. Таму такога рашэння няма. І мы не можам далей працягваць менавіта казаць пра інтэрвенцыю. Але было прынятае рашэнне аб неабходнасці ўвесці тэрмін гібридная форма акупацыі, яго распрацоўкі. Тут кворум быў, большасць прагаласавала за, і гэта менавіта тая праца, якую трэба працягваць. І зараз, мне здаецца, мы вяртаемся зноўку да таго, што мы вяртаемся да тых самых тэзаў, у якіх мы зноўку нібыта галасуем за неабходнасць увядзення тэрміну гібридная форма акупацыі, але за гэты час не было праведзеная справа менавіта пры распрацоўцы самого гэтага тэрміна. Што, Я можу адказваць? У меня так. Дзякуй. Да, глядзіце, дзякуй за тое, што сочыце, насамрэч гэта важна. Глядзіце, пасля таго, як не набраў квоту першым разам, я на наступны дзень зрабіў зноў галасаванне і квота набрана. Прайшлі абодва гэтых законапраекта, назовем так. Добра, што вы узгадалі, што трэба было дапрацоўваць. Мы нават зрабілі чацік, у якім, я не побачыў ніводнай літары, ніводнага слова. Таму я тады і сказаў, што давайте спадарства галасаваць, таму што калі мы будзем туптацца на месцы, поспеху не будзе. Таму я са сваёй камандай, з юрыстамі, я думаю, вось вам абгрунтаваная база дакумента, зрабіў усё без дапамогі чальцоў КР, якія намагаліся мне дапамагаць. І, Стася, вы таксама ёсць у гэтым чаціку, вы можете адкрыць, там нічога не напісана взагалі. Я згодная, і сапраўды выбачаюся за сваю памылку, сапраўды 20 снежня было паўторнае галасаванне, і яно было прынята. Дзякуй, выбачаюся за сваю памылку. Наступная рука ў спадара Віталія Ромашэўскага. Да, добрый день. Я цалкам падтрымліваю інтэнцыі, которые были выкладзеныя у дадзенай прапанове. Лукашенко здае наш суверэнітэт, маскалі гэта абсалютнае зло, Кремль это галоўная прычына наших бед. Але пытанне ў тым, якую мэту, у мяне пытанне да аўтара, так, якую практычную мэту вы ставіце ад прыняцця гэтай рэзалюцыі? Вось мы прымаем гэту рэзалюцыю, якія на вашу думку будуць эффект от этой резолюции, наши дальнейшие кроки, там, я не ведаю, там, кроки международной супольности, что вы чекаете далей? Для чего приймається эта резолюция? Вы можете патлумачыць своими словами? Тому что шмат питання, я на гэта, прынамсі, не пачуў адказу, і апроч таго, я так думаю, что это вельмі спрэчна, калі мы вводзім панятак, то, что там Россия оккупавала Беларусь. Я просто нагадаю, ведаеце, быў такі не толькі Семён Шарэцкі, там яшчэ іншыя, напрыклад, Анатолий Владимирович Лебедько, который з'яўляецца дарадцам Светланы Ціхановскай, у яго быў і аб'яднанай грамадзянскай партыі адзін час, некалькі год такі тэзіс, што разам з Расійскай Федэрацыяй у Еўропу, то есть спачатку інтэгруемся ў Расію, а потым разам з ёй інтэгруемся ў Еўропу, это яшчэ пры жывым Немцове. Там не толькі Александр Лукашенко быў за тое, каб падтрымліваць інтэграцыю, это просто такая ремарка, поэтому патлумачце. Але гэта іншая тэма дыскусіі. Галоўнае, якія наступствы вы бачыце ад прыняцця такого дакумента, якія далейшыя крокі? Дзякуй. Дзякуй за пытанне. Глядзіце, я там у тлумачальнай запісцы гэта я в прынцыпе вельмі стараўся патлумачыць, але калі сваімі словамі, то калі скончыцца вайна Расіі і Украіны, паўстане пытанне Беларусі. І вось паўстануць і іншыя пытанні. Я тэрарыст, найміт, наёмнік, да, по Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, якая зараз знаходіцца ў Беларусі, ці ўсё ж таку добраахвотнік, які змагаецца за будучыню краіны Беларусь. Ось. Глядзіце, там я таксама тлумачыў, што ёсць краіны, якія ўжо сутыкнулись з гэта Молдова, як Приднестровье, Абхазия, Грузия, и Донбасс, так будет правильно. И, мне складана патлумачыць, потому что я бачу тут толькі адныя плюсы.
Вось вырашыцца пытанне Беларусі, ці гэта суагрэсар Расіі, ці можа быць гэта насамрэч была акупаваная тэрыторыя, што беларускі народ ён супраць вайны, але ён нічога не можа зараз выйсці і высказаць, тому што мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі. Но гэта калі кораценька. Менавіта пытанне Беларусі пасля таго, як скончыцца вайна. Я не зусім адказалі на пытанне, калі спадар Віталь дазволіць. Каму мы накіроўваем рэзалюцыю? Да каго зварот? Ну да, я могу удакладніць, дзякуй за адказ, але все ж, ну окей, ну от скончыцца вайна, все ж таки, якія наступствы вы чакаеце? Степ-бай-степ, мы прымаем резолюцию, там, мы домагаемся, каб краіна была признана акупаванай, Кім признана, міжнароднымі партнёрамі і так далее. Якія наступствы ад гэтага будуць, да? Ад таго, што краіна признана акупаванай? Мы не будзем плаціць рэпарацыі, ну так, как по мне, так ок. А калі гэта значыць, што будуць зачынены амбасады Рэспублікі Беларусь, а пры гэтым амбасады Расійскай Федэрацыі будуць адчынены, з імі будзе супраца, то па мне, так это ну, злачынства супраць нацыі, тому што мы такім чынам спрыяем здачы Беларусі Пуціну. Ну вот просто логіку, да, вось, каб нам было всім відаць канчатковая мэта прабудавана, да чаго прывядзе, то што эта резолюцыя сур'ёзная, да сюды сур'ёзна стаўлюся, я таксама лічу, што тут у Беларусі ёсць гібридная форма агрэсіі, як мінімум, калі не акупацыі, але вось все ж таки для того, каб яна была падтрымана, патрэбна бачыць степ-бай-степ канчатковыя ну, мэты, которые мы ставим, які мы хочам бачыць эффекты от этой резолюции тут, цяпер и праз год. Вот как бы так. Ну, потому что для меня невідавочна, что мы зараз прымаем резолюцию, и мы автоматично не будем платить репарации. Но тут трошки, по-моему, сувязь потребует... Глядзіце, я на мінулым паседжанні таксама казаў, што давайте пачнем з сябе. Калі мы стварылі такую арганізацыю як КР, а я лічу гэта ўсё ж таку протапарламентам, то як не напісаннем законам, тады чым нам займацца. Тое, што Беларусь акупавана, гэта маё меркаванне, і я яго выказваў заўсёды і раней да таго, як з'явіўся КР. Зараз я просто хочу гэта абгрунтаваць. Ну, мне падаецца, што даказальнай базы хапае. Куды гэта будзе накіравана далей, я думаю, з тымі краінамі, якія гатовы з намі супрацоўнічаць. Верховная Рада Украіны, гэта для Украіны, я думаю, важлівае пытанне. Еўрапарламент, краіны еўразвязу таксама. Пра наступствы я не скажу, мы разам паглядзім, чым гэта скончыцца, але я шчыра веру, што будзе лепей. Дзякуй за адказ, спадар Михаил Кирилюк. Добрый вечер, шановное спадарство. У меня есть прапанова. Там я у той тексте резолюции, что я бачу, я прочитал про 96-й год. На мой погляд, пытанне спрэчнае. Можна абгрунтаваць 96-й год пры там нейкіх там момантах дапушчальных, але мне здаецца, ўсё ж таки дата 22-го года яна можа быць мае пад сабой больш паставу для абгрунтавання па такіх прычынах, што у 22-м годзе была агрэсія, у 22-м годзе вайска расійскія атакавалі Украіну з тэрыторыі Беларусі, і гэта парушэнне міжнароднага права, і гэта падкріпляецца тым, што у 2022 годзе у нас ужо ёсць шмат непрызнанняў паўнамоцтва Лукашенка. Ёсць 20-й год, калі, ведаеце, ну, погляды дыпламатаў стран раздзяліліся, хтосьці не прызнаваў ужо Лукашенка. У 96-м годзе ўсё ж такі быццам бы Лукашенко быў прызнаны большасцю міжнароднай супольнасці, і ну, калі мы размаўляем аб тым, што ну нехта званіў якомусь дзяржаўнаму дзеячу і заклікаў да нейкіх дзяржаўных крокаў, ну, на мой погляд, гэта слабая форма абгрунтавання акупацыі, да, ён же не прасіў там парламентаў акупаваць, да, Лукашенко гэта сам быццам бы зрабіў. Вось, таму мне падаецца, вось гэта пытанне па датах яно важнае. Вось, па астатніх, да, задавальненне паслухаў далей, дзякуй.
Дякую за питання. Я так розумію, що вам треба ось менавіта дзеянне, ты, якія ўжо, ну, просто бачна, што адбылось з Беларусю ў 22 годзе. Ну, пра вайну. Гэта ось зараз самае такое моцнае, што адбылось у 21 стагоддзі. Я разумею, але, разумееце, я хочу прасунуць закон, які знаходзіць свой пачатак менавіта ў 96 годзе, калі гэта ўсё зараджалось, калі гэта ўсё пачыналось. Таму што у іншых краінах, вось як я прыводзіў уже Прыднестров'е, Абхазія, мы бачым, што адбылось. Тобто, калі мы не будзем звяртаць увагу на тое, што было раней, то, ну, гэта маё меркаванне. Я лічу, што з 96-го года пачынаецца інтэрвенцыя Расіі ў Беларусь. Ось, я разумею, што больш такія моцныя падзеі пачаліся там 20-й год, 22-гі, але не трэба забывацца на 96-й. Гэта маё меркаванне. Дякую вялікі. Гаспадар Александр Клачко, калі ласка. Мікрафон. Дякую, вітаю усіх. Значить, я хочу викласти своє міркування наконт резолюції, презентованої господаром Олександром Лахмішем, Олександром Науковичем. Вибачаюся. Попередній виступовця Михаїл задав, на мою думку, доволі обґрунтоване питання. І коли виникають складаності з поглибленням у історію і доказальною базою на конту російської інтервенції в Білорусь, то я погоджуся з свого боку переглядіти дату, так сказати, інтервенції. Зараз на конт резолюції, на конт інтервенції Росії, гібридної окупації Білорусі. Господарство, уже 3 годы ідзе вайна, і мы дагэтуль, наколькі я разумею, не вызначыліся, што такое Беларусь, што такое дзяржава, якую кіруе рэжым Лукашэнкі. Гэта незалежная суверэнная дзяржава, і мы ўсе з вамі, у тым ліку, здрадзілі ёй, суверэннай незалежнай Беларусі. Ці гэта дзяржаўнае такое утварэнне, якое прасоўвае інтарэсы, антыбеларускае ўтварэнне, якое прасоўвае інтарэсы Масквы на нашай землі. І, як правильно сказаў гаспадар Наукович, хто мы такія, беларускія добраахвотнікі, хто вы такія, мы такія дэлегаты Коордынацыйнай рады, хто офіс Ціхановскай, хто чальцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Мы тэрарысты, і ці мы змагаемся за вольную будучыню, за вольную Беларусь. Я думаю, што нам трэба самім вызначыцца для сябе, прыняць палітычнае рашэнне, што такое Беларусь і рэжым Лукашэнкі сёння. Гэта марыянетка Расіі, то бок інтэрвенцыя адбылася Расіі. Гэта краіна, якая знаходзіцца пад гібриднай акупацыяй, ці гэта свабодная і суверэнная дзяржава. Дзякую. Дякую, Александр. Я дазволю сабе... Пані, слухайте, пакуль вы не задалі пытання, можна я, таму што я бачу, што два чальца, я просто дам новыя, не новыя, а яшчэ падзеі 96-го года. Ну, па-першае, памятаем, што ледзь не адбыўся імпічмент, мы спрабавалі па законе, і я не можу выкінуць з гісторыі Беларусі гэтую значную падзею 96-го года. Акрамя таго, што я абапіраюся на аднаго з дэпутатаў Верховнага Савета, яшчэ ёсць такі момант, калі Чарнамырдзін ад Расіі прыехаў і адстойваў зацікаўленасці менавіта Лукашэнкі, у тым ліку Расіі. Ось, таму адсюль у нас і выходзіць 96-й год. Дякую. Дякую вялікі. Я агулам скажу, што я не супраць падтрымаць заяву. Адзінае, што я хочу добра разумець, то бок
вось зноў паўкаў не пачула, што будзе рэжыму пасля. Вось мы прымаем. Я практычна ўпэўнена, што мы прымем гэтую заяву. Мы далей накіроўваем гэту заяву ў Верховную Раду і Еўрапейскі парламент. Што мы хочам, каб яны зрабілі, што мы хочам, каб стала рэжыму, што мы хочам, каб стала Расіяй, што мы хочам у выніку. Менавіта шлях гэтай заявы практычны. Так, то бок не... Я разумею ўсе інтэнцыі як бы маральныя і нацыянальна арыентаваныя і патрыятычныя ў гэтым сэнсе. Мне хочацца тут палітычную практыку пабачыць, што мы хацім, чаго мы хацім дасягнуць, што будзе рэжыму. Каб, просто чаму ўся гэтая дыскусія ідзе? Чаго ўсе баяцца? Усе баяцца таго, што калі прызнаюць Беларусь акупаванай, то ўсе далейшыя размовы па Беларусі будуць весціся толькі з Пуцінам. З Лукашенка увогуле, то бок не будзе вось гэтага ўжо ніякай гульні паміж тым, што Лукашенко і Пуцін могуць здаваць нейкія там паміж сабой гуляцца. Мы просто ўсё адразу аддаем Пуціну, усю палітычную дыпламатыю. І далей у нынешняй геапалітычнай сітуацыі, у сітуацыі гэтай весны, калі мы ўпэўненыя, што хутчэй за ўсё лёс Беларусі будзе вырашацца, будзе лёс Украіны вырашацца, ідуць мірныя перамовы, ідуць абсалютна нейкія сумасшедшыя працэсы палітычныя, каб мы не перашкодзілі і не далі нейкі карт-бланш таму, каму насамрэч мы яго не хацелі даваць, менавіта такімі заявамі з боку беларускіх дэмакратычных сілаў, калі мы дастаткова не пралічылі ўсе рызыкі, якія мы маем, прымаючы такія заявы. Таму я бы хацела дакладна пачуць усе наступныя практычныя крокі і чаго мы хочам дасягнуць. Хаця пры гэтым я разумею, як беларуска, як чалавек, як палітык, што Расія запусціла рукі ў Беларусь і Расія вораг. Дякую, класнае пытанне. Глядзіце, па-першае, Лукашенко не ёсць беларускі народ, і я гэта тлумачу, што нам трэба прыцягнуць да адказнасці Расійскую Федэрацыю і адміністрацыю Лукашенка. Якія будуць наступствы спадарства, мы пабачым. Горш, я думаю, не будзе. Вось, чаго мы імкнемся, гэта толькі рэзалюцыя господарства. І у канцы я ж у заключэнні напісаў, што мы можам распрацаваць закон, абапіраючыся вось на гэтую базу. Вось. Дзякуй. На жаль, для мяне гэта недастатковы адказ, но я ўжо не буду далей пытаць. Спадар Павел, калі ласка. Вітаю господарства. Цалкам падтрымліваю даклады, які зараз зрабіў Александр Лахвіч Наукович. Мне таксама падабаюцца тыя тэзы, якія прапанаваў Михаил і Александр. Для мяне таксама найбольш уплывовымі сталі падзеі 22-го года, і іх пацвердзіў у адным з апошніх інтэрв'ю дыктатар Лукашенко, што нібыта расійскія войскі вярталіся з вучэнняў военных і завернули в Украину. То есть, что он мал на увазе, что ты диктатор, ты транслюешь, что ты контролюешь межу, але ты не контролюешь межу. Коли через твои межи российские войски проходят и забивают украинцев, с твоей территории выпущены тысячи ракет, с твоей территории вылетают боевые самолеты. Возьмем опошний час. Калі расійскія шахеды кожны дзень залетаюць на тэрыторыю Беларусі, і мы нічога не бачым. Мы не бачым ніякой рэакцыі са стороны рэжыму. Яны там нават адкрэсліваюцца, што нам усё роўна што збіваць, што украінскія, што расійскія. Так гэта і ёсць тая форма акупацыі, пры якой тыя пашчочыны, якія дыктатару выдае Пуцін, ён прымае як за пахвалу. Тыя шахеды, якія залетаюць і падаюць на головы беларусаў у Калінкавічах, Мозыры, Рэчыцы і Светлагорску, ён воспрымае як нешта нармалёвае, але для беларусаў гэта не нармалёвае. І я адкажу также на пытанне Стасі, я хочу, каб гэтай рэзалюцыі, калі мы яе прымаем і прымем,
каб з ёй Светлана Ціхановская выступала і ездзіла па ўсіх міжнародных пляцоўках, звярталася да ўсіх нашых міжнародных партнераў, каб яны зразумелі, што Координаційная рада транслюе інтарэсы беларускага народа. І беларускі народ лічыць Лукашэнку дыктатарам, беларускі народ лічыць Беларусь акупаванай. Беларускі народ быў супраць таго, каб з тэрыторыі Беларусі расійскія войскі гвалцілі Украіну і забівалі мірнае насельніцтва. І я хочу, каб мы гэта зафіксавалі, бо беларусы сёння внутры краіны не могуць выйти з гэтай прапановай на плошчу, бо мы ведаем, што з імі будзе праз паўгадзіны. Таму мы, як народныя выбраннікі тут у эміграцыі, можам гэта трансляваць і можам прымаць такія дакументы. Таму давайте будем смелымі, бо богі любяць моцных. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Наступная рука Александра Клачко, калі ласка. Спадарня Стася, я хацеў адказаць на пытанне, якого звалі Александром Науковічам. Два моманты асноўных. Першае, права на супраціў, легальнае права на супраціў у Еўропе, на падрыхтоўку да гэтага супраціва, права гатаваць свае падроздзелы на тэрыторыі тых дзяржаў, якія дадуць згоду на гэта, каб забяспечыць мірны транзіт улады і кантроль на тэрыторыі Беларусі падчас пераходнага перыяда. І другі ремарка, скажу так, каб умоўна да нас, хто не быў пасярэдзіне, хто быў уперадзе, да, заўтра тут у Еўропе, калі памяняецца нейкая улада, да, якая прагнецца пад гістарычнымі падзеямі, да, каб да нас не прыйшлі з еўрапейскіх спецслужб і сказалі, што собираетеся, мы вас дэпартуем у Россию, бо мы прызнаем, што Беларусь вольная краіна, вы супраць вольнай краіны змагаецеся. А судзя, што адбываецца ў свеце, тут усё можа быць з галавы на ногі, з ног на галову перавернута. І калі мы кажам, я чую, што замест Беларусі нашу краіну будзе прадстаўляць Пуцін, Пуцін гэта ніхто. Ён ніколі не прадстаўляе, не будзе прадстаўляць Беларусь. Ён будзе прадстаўляць толькі акупацыйную адміністрацыю у лепшым выпадку. Прадстаўляць беларусаў будуць беларусы. У тым ліку Координаційная рада. Дзякуй. Дзякуй вялікі за адказ. Калі ласка, гаспадар Олег Куліш. Добрый вечер. Дазволю себе выказаць некалькі думак. Па-першае, я не разумею, чаму у нас паседжанне Координаційнай рады стаіць у адным накірунку, што мы ўжо пералічваем, ці будзем мы выплачваць рэпарацыі, ці не будзем. Гэта, па-першае, яшчэ нічога не вядома. Што нам дае прыняцце гэтай рэзалюцыі? Па-першае, мы ўпершыню афіцыйна ад адбранага органа пацвердзім ту рэчаіснасць, якая існуе на сённяшні дзень. Гэта тое, што тэрыторыя Беларусі з'яўляецца акупаванай тэрыторыяй. Па-другое, мы не разглядаем выпадак такі, што калі чарговыя вучэнні ў Рэспублікі Беларусь расійскіх і беларускіх войск, на сённяшні дзень яны пакуль што так называюцца, але амаль што такімі не з'яўляюцца, гэта ўжо зразумела, не прывядуць да пачатку новага ваеннага ўварвання на тэрыторыю Еўразвяза. Калі гэта адбудзецца, як будзе разглядацца пытанне ад таго, што мы не прынялі такую рэзалюцыю. Па-трэцяе, прыняцце такой рэзалюцыі дае абгрунтоўнае тлумачэнне, чаму немагчыма здымаць санкцыйны ціск з рэжыма Лукашэнка. І яшчэ адное, гэта тое, што дзейсна пасля 2020 года рэжым Лукашэнка не з'яўляецца легітымным і не можа прымаць якія-либо міжнародныя пагадненні альбо яшчэ што-небудзь. У выпадку прыняцця такой рэзалюцыі мы пацвердзім яшчэ раз яго нелегітымнасць. Не думаю, што гэта прывядзе да таго, што закрыюцца нейкія амбасады Беларусі, альбо будзе хтосьці пытацца толькі ў Пуціна
І лічу, што асабліва еўрапейская супольнасць будзе стаяць на поглядах вызвалення нашай краіны і вызвалення ад рэжыма Лукашенка і Пуціна. Чаму? Таму што на сённяшні час не разглядаецца такое пытанне, што Беларусь з'яўляецца, то бок мы з'яўляемся соагрэсарам, і на сённяшні дзень Беларусь гэта краіна, якая знаходзіцца пад рэжымам Лукашенка, але гэта не меркаванне беларусаў. Суадносна мы павінны выказваць за ту частку людзей, якія засталіся ў Беларусі, менавіта мы маем права і павінны выказваць за іх голас. Суадносна мы павінны прадстаўляць іх інтарэс. Іх інтарэс гэта каб не было вайны у першую чаргу. І гэтай рэзалюцыяй мы таксама пацверджваем, што мы папярэджваем усе краіны свету аб тым, што неадэкватныя паводзіны гэтых двух рэжымаў могуць прывесці да пачатку новых нейкіх ваенных дзеянняў. Магчыма, для вас пакажацца, што гэта некае такое меркаванне крыху з лухтой, но насамрэч яго немагчыма выкідваць з разгляду, таму што такое развіццё сабыцій, маверна, таксама магчыма. І у свой час шмат разоў некаторыя палітыкі, не все, але некаторыя палітыкі казалі і пацверджвалі, што рэжым Лукашенка чарговы раз падмане, як адбылося з Украінаю, і адбыўся, мы все памятаем яго словы, што ніколі ніхто з Беларусі не прыйдзе з узбраеннем в Украіну. Врэшце так і адбылося, што менавіта з тэрыторыі Беларусі прыйшлі замежныя войскі. Суадносна мы такой рэзалюцыяй папярэджваем Захад, папярэджваем міжнародную супольнасць і грамадства аб тым, што развіццё такіх падзей і з прыняццем такой рэзалюцыі, што Лукашенка частку ўлады фактычна ўжо страціў і не з'яўляецца адэкватным чалавекам, які можа кіраваць незалежнай дзяржавай. Мажліва, для кагосьці мой выступ будзе такі даволі такі дзіўны, але гэта адзін погляд, які я тут не пачуў, што мы разглядалі такое пытанне, што вайна скончыцца з Украінай перамірам альбо мірам, і гэта ўжо разглядаецца так. Байден для гэтага робіць шмат чаго, але гэта не азначае, што гэта будзе такі вынік. І наступныя навучанне зброеных войск Расійскай Федэрацыі, прывод 15 тысяч расейцаў на тэрыторыю Беларусі, акурат да ўсяго падводзіць, што трэба рабіць яшчэ і кропку гледжання такую, што, магчыма, могуць пачацца некаторыя дзеянні, якія прывядуць да змены геапалітычнай сітуацыі в еўразвязе. Суадносна нам гэта рэзалюцыя проста неабходна. Я не ўпэўнены наконт 96-го года, мажліва, штосьці дзесь тут прапусціў, не адразу далучыўся, але я таксама лічу, што мы павінны паказаць і вытокі, адкуль пачынаецца гэта все. То бок менавіта з 96-го года мы павінны, нават не з 96-го, а з 95-го года мы павінны паказваць мэтанакіраваны захоп Расійскай Федэрацыі, тэрыторыі Беларусі і дзяржавы Рэспублікі Беларусь. Дзякуй, што мяне паслухалі. Дякую вялікі, спадар Олег. Толькі там пра Байдена казалі, магчыма, мелі на ўвазе Трампа, бо зараз Байден ужо не прэзідэнт. Так, выбачаюся, меў на ўвазе Трамп. Так, дзякуй. Калі ласка, спадар Артём, Можна я некалькі словаў і потым Рэакцыя, так. хутчэй за ўсё будуць да мяне пытанні, каб яны проста не накапіліся. Гаспадарства, я бачу, што насамрэч шмат каго напружвае менавіта дата. Але я хочу звярнуць увагу на тое, што 22 год гэта следства. А вось прычыны пачаліся ў 96-м. І, як кажа спадар Олег, нават з 95-го. І я прыводжу прыклады менавіта і 95-го года. Вось, таму я можу толькі парадыць не хвалявацца, не баяцца і рабіць. Дзякуй.
Дзякуй вялікі, спадар Артём Брухан. Пасля будзе спадар Артур Фінкевіч, і я думаю, што на гэтым мы закрыем дыскусію па пытанні, ну і дадзім, калі, канешне, адрэагаваць. Мгм. Дякую. Па-першае, хацеў бы адрэагаваць на тэзіс Александра Клачко наконт таго, што пасля прыняцця такой рэзалюцыі на тэрыторыі еўрапейскага звяза будзе тэарэтычна можа быць дадзена дабро на стварэнне нейкіх вайсковых цэнтраў для беларусаў, якія потым забяспечаць мірны транзіт улады. Я вельмі сумеюся. Думаю, што ўсе мы разумеем, што калі быў такі патэнцыйны час для стварэння такіх структураў на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза, гэта у пачатку паўнамаштабнай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі ў дачыненні Украіны, і калі тады яны не былі створаны, а запыты сапраўды рабіліся, я ведаю, што такія запыты рабіліся і ў Польшы, і ў іншых краінах была дадзена адмова, зараз гэтага фактычна, гэтага не будзе. То бок мы, канешне, можам паспрабаваць прыняць такую рэзалюцыю, але гэтага просто не адбудзецца. Гэта мне падаецца першае. Другое, я не ведаю, як вайсковыя адзінкі справяць мірнаму транзіту, для мяне гэта таксама пытанне. Па-трэцяе, што тычыцца інтэрвенцыі з 96-го года, я думаю, тут уже все выказаліся таксама. У нас раней была прынята заява наконт таго, што з 96-го года ідзе незаконнае ўтрыманне ўлады. Гэта юрыдычна абгрунтавана, з інтэрвенцыі тут складаней. І па-трэцяе, ўсё ж такі Стася падымала гэтае пытанне, але я так і не пачуў, якія практычныя наступствы і крокі могуць быць пасля прыняцця гэтай заявы. Калі мы гэта робім толькі для сябе, для таго, каб акцэнтаваць увагу на гэтым і самазапэўніцца, што вось мы зрабілі такую заяву, магчыма, яна мае сэнс. Я пагаджуся цалкам, я не ўпэўнены, што, на жаль, будуць наступныя практычныя крокі. І каб гэтая заява не проста стала дэкларацыяй. Трэба, можа, ўсё ж такі неяк прапрацаваць, прадумаць, якія рэальныя наступныя крокі пасля яе, акрамя прыняцця законапраекта патэнцыйнага на будучыню можна зрабіць. Бо без наступных крокаў, паверце, і ініцыятары, і ўсе мы панесем тую адказнасць, нам скажуць, вы сказалі, добра, і далей што? Вось хацела бы з гэтых рызыкаў пазбегнуць. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Да, можу. Резолюция фіксуе пазіцыю і дазваляе звароты ў міжнародныя інстытуты ААН, АБСЕ, просто да краінаў Еўразвязу. Таму, паралельна мы працуем у накірунку, давайте, Еўрапарламент, туды можна будзе адправіць. Вось, я ўжо казаў просто, я перыядычна гэта кажу, калі мы не пачнем з сябе, як можна групацца ў іншыя краіны, у міжнародныя інстытуты, калі у нас немає нічого. Дык вось, чальцы КР выказваюцца, калегі, кажуць, што мы абраныя, калі мы заклапочаны беларускай нацыяй, то давайте рабіць. Ось, моя позиция, что пачнем с себе и потом працягваем и паре, и ААН, и куды заўгодна. Мне падаецца, что праз интервенцию доказать гибридную форму оккупации прасцей, чым сказать, что нейкая невоенная оккупация. Я моцна не сачу, але пачуў такі тэрмін. Мне падаецца, что гэта ўсё ж таки анексия, есть такі тэрмін, а не невоенная оккупация. Да ладно. Я думаю, что пачулі. И у паре, и АБСЕ, ААН, куды заўгодна накіроўваем. Дзякуй за адказ. Спадар Артур Фінкевіч. Добрый дзень, шановныя калегі і калежанкі. З аднаго боку, я падтрымліваю абсалютную большасць тэзаў заявы. Разам з тым, у выпадку прыняцця такой заявы мы самі прызнаем адсутнасць суб'ектнасці ў Рэспублікі Беларусь. І ці не баіцеся вы, што ў выпадку прыняцця такой рэзалюцыі мы самі падштурхнем урады і дыпламатаў краінаў Еўрапейскага Саюза і Злучаных Штатаў размаўляць пра дэакупацыю Беларусі выключна з Владзімірам Пуцінам? І апроч таго, я таксама згодны з папярэднікамі, з тым жа Артёмам Бруханам, са Стасій Гліннік, которые задаюць лагічнае пытанне, што мы атрымаем як грамадзянская супольнасць, як грамадзяне Беларусі ад прыняцця гэтай заявы. Які КПД, які плюс? Я абсалютна
абсолютно не бачу ніяких плюсаў, толькі Ну, я мінус. патлумачу. Дзякуй. Дякую. Глядзіце, калі мы ўсё ж таку даказваем, што тэрыторыя Беларусі акупавана, гібридная форма, ось, то можа быць будуць нейкія паслабленні на тыя ж самыя візы, ВНЖ і розныя такія плюшкі. Мы ўжо як уцекачы. Да, гэта будзе трэба даказаць, таму што лукашысты таксама працуюць, КДБ, там вся гэтая, вось гэтая. Ось, але ну, гэта будзе падкрэсліваць наш статус. І тобто, калі ты маеш пашпарт Беларусі, можа быць, табе будзе нейкая, ну не той, што льготы, але дапамога. Я думаю, так. На жаль, вы прапускаеце у гэтых разважаннях шмат этапаў працы, якія вось мы менавіта і хацелі пачуць, таму што ад Так прыняцця... скажыце, як вы гэта бачыце, просто скажыце, каб я зразумеў. Ну вось мы таму і пытаемся, што гэта не зусім відавочна. Так, звычайна, калі мы працуем з нейкай структурай міжнароднай, то мы звяртаемся з канкрэтнымі прапановамі, якія ўваходзяць у мандат гэтай структуры, якія яна вырашае з абгрунтаваннем, што гэта дасць усім, калі яны гэта зробяць. І мы тут гэтага не бачым, у гэтым усё пытанне. Ну вось навошта нам гэта накіроўваць ОБСЕ, гэта ўвогуле ну навошта, а што яны зробяць, а АН што зробіць, у АН вось сёння США галасавала таксама як Расія. Ну, як бы структура на сённяшні дзень, што яны вырашаць. Калі гэта Еўрапарламент, яны могуць выдаць рэзалюцыю, якой будзе пасля кіравацца там іншай еўрапейскай структуры рэалізацыі, дзе шлях ад прызнання Беларусі акупаванай тэрыторыі да лёгкай выдачы візаў беларусам, калі ў гэты момант, калі прызнаецца Беларусь акупаванай, тыя амбасады замежных краінаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, становяцца не амбасадамі такіх-то краін у Беларусь. А яны ўжо там не патрэбныя, таму што гэта умоўна часовая Расія, акупаваная тэрыторыя ж. І трэба з Расіі выдаваць візы, то бок трэба будзе ў Расію па візы ездзіць беларусам тады. Ну, вот за якія ВНЖ. Добра, выбачаюся. Спадар Владимир Остапенко, калі ласка, вам слово. Микрофон выключены. Добрый вечер, дякую. Постараюсь коротко, тому что шмат думак, шмат пытанняў. Па-першае, хочу выказаць удзячнасць ініцыятарам гэтай працы. Яны зрабілі это з энтузіазмам, эмацыйна, можа, занадта эмацыйна. І, на мой погляд, на па сутнасці я не хочу з імі спрачацца. Па дэталях так, але па сутнасці, калі вы зададзіце пытанне, ёсць ці суверэнітэт Беларусі ёсць пад пагрозай, я кажу так, ён пад пагрозай. Что мы можем сделать, как оборонить этот суверенитет? Это большое питание. И, на мой взгляд, головное питание, на которое мы повинны отказать, или пошукать этот отказ, это вызначиться со статусом краины. Что она такая? Окупованная, аннексованная, интернованная, там, я не ведаю. И зразумела, что мы, когда будем свои высновы робить, мы будем глядеть на наших партнеров, на международное супольніцтва, а мы ведаем, что это правовые краины. И они кируются правовыми нормами, есть уже усталяванные там процедуры в международном праве, да, и когда вы спросите у юриста-международника, а заявляется ли Беларусь оккупованной территорией, будет отказ однозначно нет. Потому что классическим признаком оккупации является эффективный контроль над территорией, да, и над населенностью. З вытекающими отсюда наступствами там, по амбассадах, по визах, по всему далее. Да. И так, классический признак оккупации – это оккупационная администрация, с якой никто не размовляет, а размовляют с головным оккупантом. Да. Плюс в оккупации у тем, что оккупант мае обовязок, вот на это спосылаются распрацоўшчыкі, по скончании оккупации вернуть, зробить то, что называется реституцию ад интегру, вернуть все взад, так как было. То бишь не закранать суверенности той территории, якую он оккуповал. Шукаем мы тут свои отказы на это питание, ці не? Я не ведаю. Я хотел бы, чтобы это питание стало, может,
у цэнтры ўвагі ўсіх нашых палітычных структураў, а не толькі каардынацыйнай рады, па-першае. Па-другое, на гэтае пытанне трэба выходзіць, можа, з калектыўнай нейкай думкай, а не з тезісам «я так думаю», да? Потому что я могу думаць як заўгодна. А трэба знайсці вось тую, ну не ведаю, залатую серадзіну, якая задаволіць, па-першае, усіх нас у дэмакратычных сілах, і самае галоўнае, якая будзе прымальная для міжнародных партнёраў, з якой міжнародныя партнёры могуць пагадзіцца. Да? І вось тут я спасылаюся на наше галасаванне ў снежні, таму што мы стаім на такім этапе, якую можна назваць прагрэсіўнае развіццё міжнароднага права. На многія пытанні, якія мы зараз маем, няма адказаў, няма класічных адказаў. І мы спрабуем гэта права прагрэсіўна развіць. І таму я бачу глыбокі сэнс у тым, каб распрацаваць канцэпцыю вось так званай гібриднай акупацыі. Да? Но але это трэба зрабіць аргументавана, это трэба зрабіць праз нейкія такія вясомыя даклады, да? Это трэба зрабіць праз навуковыя канферэнцыі, праз запрашэнне там, не ведаю, замежных экспертаў, про тое, каб мы самі не сумняваліся ў тым, што вось тое, што мы напісалі ў гэтых дакладах, отвечае нашай рэчаіснасці. Мне здаецца, што вось там трэба было б сканцэнтраваць нашу працу. А что тычыцца проекта резолюции или заявы, на мой погляд, ён вельмі сыры, вельмі непрафесійны, шмат памылак ёсць і по тэксту, і по сутнасці, і яго прыняцце нам нічога не дасць. Вось калі мы можем прыняць нейкае рашэнне, на мой погляд, гэта павінна быць рашэнне стварыць нейкую працоўную групу, даручыць нейкай камісіі, папрацаваць з канцэпцыяй гібриднай акупацыі, можа з нечым іншым. С аннексіі, з інтэрвенцыі. Апропо, як кажуць, калі вы паглядзіце там Google старонкі па слову інтэрвенцыя, то ў апошнія гады это слово ўжываецца выключна у кантэксце умешальніцтва ва ўнутраныя справы краіны з нагоды абароны правоў чалавека. Да? Это тое, што рабілася ў Лівіі, тое, што рабілася ў Сірыі, то есть інтэрвенцыя сёння іначе можа называцца гуманітарнай інтэрвенцыяй. Вже мае нейкую іную канатацыю, да, калі мы ацэньваем палітычныя з'явы ў свеце. Выбачаюсь, можа, за эмацыянальнасць дынамітаваную, да? Але лічу галоўнае, да, што мы не павінны прымаць нейкіх рашэнняў зараз у відзе рэзалюцый, а мы павінны арганізаваць працу вось над канцэпцыяй, ну давайте назовем яе гібриднай акупацыяй. Дякую. Дякую вялікі. Адказ з Там обратную сувязь коротенько. Мы уже стваралі працоўную групу, я там не побачыў ніякага энтузіазму, праца ідзе. Ось, калі не падобаецца мне, дарэчы, таксама не падобаецца, але нічога пра іх казаць не буду, накіруем у крымінальны міжнародны суд. Дякую. Дякую вялікі. Ну, давайте я так само ремарку короткую зраблю. У нас нема права накіроваць нешта ў міжнародны крымінальны суд, это па-першае. А па-другое, ПАРЭ не з'яўляецца міжнароднай арганізацыяй. Пералік ваших міжнародных арганізацый. Дякую вялікі. Спадар Александр Клачко, давайте будзе ўжо фінальная ремарка. І будзем яшчэ добра. Усе рукі, якія ёсць, вось будуць фінальныя ремаркі, і пасля закрываем дыскусію, новыя рукі ўжо не прымаю. Дзякуй. Я пачуў зараз пра акупацыю, хаця размова пра акупацыю зараз не ідзе, выключна пра інтэрвенцыю і пра распрацоўку тэрміна гібридная акупацыя. Вось. Што нам дасць прыняццё гэтай рэзалюцыі? А што нам дае, што беларусам дало прыняццё таго, што выбары фальсіфікаваны? А што нам дасць тое, што мы назовем рэчы сваімі імёнамі? Мы зараз называем рэчы сваімі імёнамі, то, як яны склаліся. І думаць, што нам гэта дасць, альбо што нам гэта не дасць, да? Альбо мы закрыем на гэта вочы і не будем на гэта глядзець, тому што гэта нам нічога не дасць. Мне гэта дасць права, легальное право на борьбу за свою краіну. Дякую вялікі за адказ. Каментар? Нет, я подякував. І замыкаем раунд дыскусій. Слово спадару Віталію Ромашэўскаму. Ну, сябры, я лічу, падтрымліваю вось Владимира, што трэба дапрацоўваць дакумент і
ён сапраўды як бы вельмі добрая інтэнцыя слушная, хочется дапамагчы ў гэтым, але у такім выглядзе напэўна можа быць рана гэта прымаць. Калі казаць пра інтэрвенцыю, я могу сказаць, разумееце, тут важна яшчэ праца міжнароднай камісіі. Калі мы ставім максімалісцкую задачу і не відаць нейкіх практычных як бы реалізуемых вынікаў, то складана долучацца да працы. Напрыклад, калі мы кажам пра інтэрвенцыю, я магу за сваю фракцыю сказаць, мы гатовы адразу там вкладацца, напрыклад, тлумачыць, якім чынам ідзе інтэрвенцыя ў рэлігійную сферу, да. Руская праваслаўная царква, это частка фашысцкай сістэмы ідэалагічнай зараз расійскай, да, якім чынам яна працуе. Тут вельмі шмат, напрыклад, практычных рэчаў, которые можна паказаць на фактах, як бы прымяніць на практыцы ў дачыненні да рэзалюцыі ААН, да рэзалюцыі ПАСЕ і іншых структур. Таму калі чаму я пытаў на пачатку, да, гэта логіка, да, степ-бай-степ, чаго мы хочам дасягнуць і якія шляхі, для чаго эта рэзалюцыя лідзе. Я абіраю працягнуць працу над ёй, што ли, да, і я сваю уже сказаў такую ремарку, напрыклад, у чым мы можам дадатковы ўнёсак наш быць, да, гэты аспект мы можам асвяціць, калі патрэбна. Дзякуй. Дякую Ну, і вялікі. я Замыканне. подытожу, так? Да, я подытожу, так. Глядзіце, у заключенні я написал, что комиссии Координаційной рады распрацоўваюць правовую основу, якая будзе служыць базай для міжнародна-правовых ацэнак і зваротаў у міжнароднай інстанцыі з мэтай супрадзеяння расійскай інтэрвенцыі і аднаўлення суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Я читал, гэта падаецца 2 разы. Ось, тобто, дапрацоўваць мы можем уже закон. А я прапаную прагаласаваць за рэзалюцыю, на якую, шчыра, у мяне ўйшло больш за 4 месяцы. Я яшчэ пачынаў у Польшчы. Вось, зноўку да скептыкаў хочу звярнуцца, што не пужайцеся, 22 год, 96 год, зразумейце дзеля сябе, калі у вас насамрэч пачаліся праблемы. Мне вельмі адгукнуліся словы Кулешы, калі ён сказаў, што калі да нас звярнуцца і скажуць, што вы рабілі, чаму вы гэта не запрапанавалі. Чаму адгукнулася? Таму што мае бацькі са мной не размаўлялі наконт палітыкі ў Беларусі. І толькі дзякуючы фільмам Юрыя Хашавацкага я зразумеў, што ў нас адбываецца. Ось, і плошча 96-го года, мітынгі, імпічмент, і вось гэты мітынг, які 100-тысячны быў падаўлены. Потым 99 год, як знікалі апаненты Лукашэнкі, 2006 плошча, я жыву ў Менску, я не бачыў тую плошчу, жыў паўднёвы захад, не ў цэнтры. Вось. Але мне дзіўна, чаму мае бацькі, знаёмыя ввогуле не казалі. Таму заклікаю да працы. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Спадар Александр, ці выстаўляем мы адразу на галасаванне Так. дакумент, ці бярэце час на дапрацоўку згодна з Не. каментарам? Не бярэце, выстаўляем адразу на галасаванне. Так. Гэта рашэнне, дзякуй. Пераходзім, сакратарыят, калі ласка, размясціце дакумент на галасаванне пасля паседжання. Дзякуй. Пераходзім да другога пытання. У нас абвестка ад фракцыі «Наша справа», беларускія хрысціянскія дэмакраты. Калі ласка, спадар Віталій Рамашэўскі, вам слова. Не, дык сябры, у нас Константин Акінчыц, спікер в этом. Прывітанне, гэта хутчэй мяне тычыцца. Я буду казаць ад фракцыі наконт гэтай абвесткі невялічкай. Я бы хацеў зрабіць абвестку пра тое, што мы стварылі працоўную групу для працы са студэнтамі і моладзю беларускай. Як хтосьці з вас ведае, у нас ужо была ў мінулым скліканні камісія. У гэтым скліканні мы не рабілі камісію, але мы будзем стала супрацоўнічаць, уже супрацоўнічаем з камісіяй па адукацыі, якая існуе ў нынешнім скліканні. Мы ўдзельнічалі, людзі, якія не ўваходзілі ў гэтую камісію, удзельнічалі ў слуханнях менавіта, і мы будзем працягваць гэтую работу. На што будзе накіравана праца гэтай працоўнай групы? Праца працоўнай групы будзе накіраваная на вырашэнне праблемаў у студэнтаў у Польшы, менавіта звязаных з рэкрутацыяй, з паступленнямі ў ВНУ, з аказаннем кансультацый. Мы ближайшим часом мы плануем розныя і офлайн, і онлайн актыўнасці ў Варшаве асноўным. І ближайшим часом мы
зробім асобную сустрэчу, дзе больш падрабязней абмяркуем менавіта крокі, менавіта мерапрыемствы, якія хочам рабіць. Дадам таксама, што мы ўжо ў пытанні лабіявання і прасоўвання інтарэсаў беларускай моладзі ўжо знаходзімся ў супрацы амаль з усімі, як прадстаўнікамі КР, так і не толькі. Мы супрацоўнічаем уже і з Ворахава, і з прадстаўнікамі аб'яднанняў студэнтаў, і з ДБ у тым ліку. І таксама мы запрашаем да супрацы ў гэтых мерапрыемствах дзеля дапамогі ў рэкрутацыі, якія будуць, запрашаем усіх ахвочых і спадзяемся на медыйную службу КШКР, што таксама яна будзе нам дапамагаць з распаўсюдам ці з ўзаемадзеянні з іншымі арганізацыямі, з іншымі прадстаўнікамі. Ну вось так, калі хуценька, бо я разумею, што ўжо больш за час ідзе разгаворка, не хочацца яшчэ мацней зацягваць паседжанне. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за абвестку. Я так разумею, што да групы вы запрашаеце далучацца ўсіх чальцоў. Усіх, хто будзе нешта рабіць, і хто зацікаўлены менавіта ў працы. Я трошки абмежую, гэта група будзе працаваць больш над пытаннем рэкрутацыі і магчымасцей атрымання адукацыі беларускай моладзі. Яна не будзе займацца усімі пытаннямі і, па зразумелых прычынах. Дзякуй, зразумела. У вас ужо там 3 чалавекі ёсць, і зараз адной практыкі... Тэхнічна так. Добра, дзякуй вялікі. Сакратарыят папрашу размясціць абвестку аб стварэнні групы і даведацца ў спадара Констанціна, як далучацца да групы, размесціць абвестку ў нашым канале. Ці ёсць нейкія пытанні да спадара Кастуся адносна стварэння групы? Пытанняў няма. Дзякуй вялікі усім дэлегатам, хто прысутнічаў сёння. Нагадваю, што пасля паседжання мы просім сакратарыят паставіць на галасаванне рэзалюцыю ад групы дэлегатаў адносна інтэрвенцыю Беларусі і неабходнасці ўвядзення тэрміну гібриднай акупацыі. Выбачайце, магчыма, неправільна перадала назву, па памяці кажу. І размесціць абвестку, як далучыцца да групы, якая будзе вырашаць пытанні з адукацыі моладзі і паступленню ў ВНУ. Дзякуй вялікі. Секунду, можна тоді як прадстаўнік сакратарыята? Так, галасаванне зробім, не прямо зараз, трохі пазней з-за тэхнічных прычын, а наконт працоўнай групы, звычайна, все дасылаюць тэхнічную інфармацыю, мы ее публікуем. Тады, калі ласка, спадар Константин, дашліце сакратарыят. Я пакантралюю гэта пытанне. Дзякуй вялікі. Усім добрага працоўнага тыдня. Давайце актывізавацца гэтай весной у гэтыя турбулентныя часы. Я думаю, што будзе шмат сітуацый, дзе будзе патрэбная наша хуткая рэакцыя і наша ўвага. Я сапраўды лічу, што гэта вырашальны час для Беларусі, і вельмі важна, каб мы ўздымалі такія пытанні, як мы сёння ўзнялі менавіта зараз. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Жыве вечна! Жыве вечна, героям слава! Жыве вечна! Праз тое, што мы знаходзімся у кропкі 3 года вайны. Таму уся наша падтрымка ўкраіне сёння таксама наше сэрца разам з ёй. Дзякуй усім, да пабачэння, добрага тыдня. Да пабачэння. Да пабачэння.